Максим Богданович. Я хотел бы споткаться с вами на улице у тихую синюю ночь и сказать: бачыце гэтыя буйныя зоркі, ясныя зоркі Геркулеса, да іх ляціць наша сонца і нясецца за сонцем земля. Кто мы такие? Толькі падарожныя, попутнікі сярод нябёс. Нашто ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горач, калі ўсе мы разам ляцім да зор.